Другая за месяц і ўжо сёмая па ліку. Беларускія нафтавікі прабурылі чарговую свідравіну ў Эквадоры. Узровень сутачнай здабычы 74 тоны бязводнай нафты. У гэтай краіне з 2013 года дзейнічае дачыннае прадпрыемства «Беларусь нафты» – сервіс «Ойл Эквадор Эквасервойл». Беларускія спецыялісты займаюцца аптымізацыяй вытворчасці, развіццём інфраструктуры, геолагаразведкай, суправаджаюць бурэнне і рамонт свідравін. Сёлета іх у Эквадоры плануецца прабурыць яшчэ 5 і за бліжэйшыя год-два павялічыць здабычу на радовішчы Армандзяньё ўдвая – да 200 тысяч тонн у год. На думку геолагаў, нафтавыя запасы тут складаюць больш за 10 мільёнаў барэляў або 1,5 мільёна тонн.